мае успаміны, згадкі пра кантакты беларуска-сербскія, яны цягнуцца да пачатку 80-х гадоў. Вось я тую сітуацыю і стаўленне да беларускай літаратуры таксама згадваю. Спробы яе прапагандаваць гэтае слова ўжываю, тому што яно было актыўным, па-першае, у лексіконе майго часу, таго 80-х гадоў. І яно больш-менш дакладнае, такое, каб характарызаваць ўсё, што патрабавалася для папулярызацыі іншых сінонімаў беларускай літаратуры. І вось мінула з таго часу больш 30 гадоў, калі дакладна, то цэлых 35, і па электроннай пошце да мяне прыйшло пісьмо ад выпускніцы філфака Белградскага універсітэта, якая прыслала свае пераклады беларускіх вершаў. Там былі Броўкі, Танка, Бачылы, Караткевіча. І з просьбай рэкамендаваць вынікі гэтай творчай працы ў друк. Прагледзеўшы тое, што было прыслана, я пераканаўся, што праца выканала сапраўды творча і даволі прафесійна. Таму даў рэкамендацыю, не раздумваючы. Калі прыйшло чарговае пісьмо, у якім выказвалася жаданне займацца перакладам беларускай мовы далей, то яшчэ раз узрадаваўся, бо ў свой час я пісаў артыкул у часопіс «Москові», це був орган Союзу перекладчиків Югославії, що Югославії, на чолі якого був мій сябар Іван Янічевич. І там була така рубрика «Неперекладенная книга». Это в 80-е годы. І я про яе, у гэтую рубрику, відповідно, я писав про Вянок Будановича. І калі мяне папыталіся, што ж рабіць, што я рэкамендаваў перакладаць як асабліва значнае, я адразу прапанаваў, так павагаўшыся натуральна, таму што гэта справа вялікая і цяжкая, я это разумею. Вось я прапанаваў Вянок Будановича. І раячы не спяшацца з рашэннем. Вось. Але адказ прыйшоў хутка, што буду перакладаць. Но у нас у сістэме адносін беларуска-сербскіх фактычна было дагэтуль дзве асобы, але адзін ужо небожчык пакойны, Момчыла Джеркевіч, якім займаўся гэтымі справамі. І пасля яго, недзе на працягу амаль 30 гадоў, прафесор Сівіновіч, мой добры калега і прыяцель, які таксама ўжо застаўся адзіным пасля смерці Джеркевіча. А тут з'явілася маладая змена, і гэта азначала, што ў нас ужо будзе ажно другі перакладчык беларусійства. Беларускую мову я вывучила 2 гады на філалагічным факультэце ў Белграде, потым амаль забыла яе, не было з кім практыкаваць, і сюды я прыйшла просто вывучыць зноў. Не знаю, што перакладала упершыню, каб сябе растлумачыць значэнне, а потым проста я полюбила беларускую літаратуру. І пераклала па некалькі вершаў Караткевіча, Бачылы, Мятліцкага і потом увесь Вянок.